Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. Рися, як цудовно, що ти завітала до нас у гості. Я так само рада провести гэты ранок разом з вами. А доброго гостя треба сустракаць з асаблівай павагай. Таму мы падрыхтавалі для цябе падарунак. Але каб яго атрымаць, спачатку трэба прайсці нашу вясёлую віктарыну. Ну і выдумшчыкі вы. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся да нас. Першае пытанне. Што заўсёды хутка ляціць, але ў яго няма ні крылаў, ні рухавіка? А. Хмара. Б. Час. В. Самалёт. Мне здаецца, што гэта час. Ён так хутка ляціць, толькі паспяваеш за ім бегчы і бегчы. І гэта правільна. А вось маё пытанне. Што ідзе побач з табой, але ніколі цябе не абганяе? А. Сонейка. Б. Суседскі сабака. В. Добры настрой. Мне падабаюцца ўсе варыянты, але здаецца, што ты, Алёша, загадаў Сонейка рмаў. І гэта правільны адказ. Куды не пойдзеш, яна заўсёды побач. Калі толькі за хмаркі не хаваецца. І гэта праўда. Наступнае пытанне. Якую рэч можна разбіць, нават не дакрануўшыся да яе? Варыянты адказу. А. Яйка. Б. Жбанок. В. Цішыня. Тут усё проста. Гэта цішыня. Вымавіў слова, і ўсё, няма яе. Так і ёсць. Таму і пачуць цішыню вельмі складана. А вось апошняе пытанне. Што ніколі не намокне ў вадзе? А. Дождж. Б. Цень. В. Гумавыя боты. Здаецца мне, што тут ёсць каверска. Можа і так. Мой адказ усё адразу. Дождж ён і так мокры, таму не намокне. Цень заўсёды сухі, гэта ж цень. А гумавыя боты на тое і боты, каб па лужынах тупаць. Рыся, тут не паспрачаешся. Гэта правільны адказ. А я ведала, што ты лёгка ўсё адгадаеш. Гэта ўсё таму, што пытанні цікавыя і вясёлыя. Рады, што табе спадабалася. А вось і наш падарунак. Наша магічная, добраранкавая цукерка. Кажуць, яна можа і жаданні выконваць. Так, я чула пра гэту цукерку. Вялікі дзякуй, сябры, рмаў. Ну, а зараз давайте глядзець мультфільм. Сябры, мы тут з Лесікам падрыхтавалі для вас прагулку па лесе. І не проста прагулку, а знаёмства з незвычайнымі птушкамі. І што гэта за птушкі такія? А вось паспрабуйце адгадаць. Слухаем цябе, Кася. Часта гэтых птушак клічуць рознымі імёнамі. Напрыклад, вяснічка, ценькаўка, зарнічка і трашчотка. Якія цудоўныя прыгожыя імёны. І я ведаю, што гэта за птушкі, рмаў. І што гэта за птушкі, Рыся? Гэта пеначкі, маленькія і спрытныя прыгажуні. І гэта правільна. Тады давай хутчэй пачынаць нашу прагулку, рмаў. Пеначкі – гэта маленькія спрытныя птушкі, якія адрозніваюцца ад іншых сваёй актыўнасцю і прыгожымі спевамі. Пабачыць пеначак можна ў лясах, парках і садах. Але дзе-нідзе сустракаюцца гэтыя птушкі і ў гарадах. Выглядаюць пеначкі зусім непрыкметна. Асноўны колер іх апярэння – гэта шэры або рыжы. Таму часта пеначак блытаюць з вераб'ямі. Нягледзячы на свае маленькія памеры каля 10 сантыметраў, падчас зімовых пералётаў пеначкі пераадольваюць вялікія адлегласці. Гэтыя быццам сапраўдныя авіяпералёты з маршрутамі ў розныя часткі свету. А ўсё таму, што галоўная ежа ў гэтых птушак насякомыя. Таму ў зімовы час ім патрабуецца шукаць больш цёплыя месцы для жыхарства. Аднак пеначкі могуць ласавацца і ягадамі. А яшчэ гэтыя птушкі вельмі даверлівыя. Таму чалавек можа назіраць за імі з маленькай адлегласці. Гняздуюцца пеначкі ў зарасніках раслін, калючых кустах і нават у крапіве. Каб іншым лясным жыхарам было цяжэй да іх дабрацца. У пеначак нараджаецца ад 4 до 6 птушанят. У асноўным даглядае іх матуля, а вось тата стаіць на варце. Калі патрабуецца абараняць сваё гняздо,
Тады таты пеначкі робяцца вельмі смелымі. Спяваюць пеначкі надзвычай прыгожа. І калі яны адлятаюць на поўдзень, лес быццам пусцее без іх. А калі вяртаецца, усё навокала жывае і гучыць рознымі трэлямі. Так, у гэтых птушак не толькі імёны дзіўныя, але і яны самі цікавыя. Згодная. Дзякуй, Кася, вам з Лесікам за такую прагулку. Рада, што вам спадабалася. А зараз запрашаю паглядзець мультфільм. Сябры, а вы заўважылі, што амаль нідзе ўжо не сустрэць лісце на дрэвах? А як інакш? Праз пару тыдняў мы ўжо будзем сустракаць першы зімовы месяц. А дрэвам, Кася, трэба падрыхтавацца да зімы і марозаў. Не разумею, але ўсё роўна сумна. У парках, садочках ды лясах зрабілася так шэра і пуста. Ну чаму шэра? Калі прыгледзецца, то можна ўбачыць, як дзе-нідзе прамільгне чысці рыжы хвосцік. Рыся, і каго ты маеш на ўвазе, лісу ці вавёрку? Я кажу пра рыжы пушысты хвост лісы. Так, рыжы хвост. Але вы ведаеце, што не ўсе лісы маюць рыжую шубку. Не ўсе? А я лічыла, што гэта іх адметны колер. Я таксама ў нашых лясах бачыла толькі лісічак з медным адценнем. Ды ў калыханцы моя лепшая сяброўка рыжая ліска Яна. Аднак лісы жывуць не толькі ў Беларусі, але і ва ўсім свеце. Таму запрашаю вас у маленькае падарожжа. Там мы паглядзім, якіх колераў бываюць у іх шубкі. Прышпіляем рамяні! Паляцелі, рмау! Наш першы прыпынак – Арктыка. Давайце паглядзім, хто тут ёсць. Ой, што гэта за звер? І такія прыгожыя! І белы быццам сняжок. Гэта пясец ці арктычная ліса. Ліса? Сапраўдная? І як яна не мерзне там, у гэтай Арктыцы? Уся справа ў тым, што пясец мае цёплае футра і можа бадзёра гуляць у маразы да 50 градусаў ніжэй за нуль. Відаць, таму у пясца і лапкі такія кароткія, ды вушкі маленькія, каб не астылі. Так і ёсць. А зараз мы накіруемся з холаду ў спякоту, у пустыню Сахара. Ай, і добра, а то я ўжо падмёрзла. Што ж, давайте глядзець, хто тут ёсць, рмау. Ой, здаецца, я бачу нечыя вушкі. Вельмі вялікія вушкі. Ой, хто гэта такі смешны і мілы адначасова? Гэта фянёк ці великавухая ліса. Ну і дзіва. Ой, і навошта ёй такія вялікія вушы? Вушы ёй патрэбны, каб ахалоджваць цела ад спякоты. Вельмі незвычайная ліса. Так і ёсць. Выява фянька сустракаецца ў афрыканскіх краінах, нават на марках і манетах. О, як цікава! А зараз куды ляцім? А зараз мы ляцім у паўночную ці цэнтральную Амерыку. Паглядзім, якія ліскі там ёсць. Ну, не здзіўлюся, калі мы там убачым якую-небудзь серабрыстую лісу. Рмау. Якая не толькі ўмее бегаць, скакаць, а яшчэ і па дрэвах лазіць. Тады, дзяўчынкі, знаёмцеся, серабрыстая ліса. Ой, яна сапраўды можа лазіць па дрэвах і нават спіць на галінках быццам кошка. І па колеры шэра-бурая. Так і ёсць. А яшчэ старажытныя індзейцы лічылі яе ахоўніцай лясоў. А, калі яна так добра лазіць па дрэвах, чаму ёй не быць лясной ахоўніцай? А зараз мы накіруемся у вялікія горы, Гімалаі. Будзьце уважлівы. Так, і хто тут у нас хаваецца? Ой, гэта хто такі сур'ёзны і дзелавы? Ды яшчэ з такім незвычайным позіркам. Гэта тыбецкая ліса. Пазнаць яе прасцей простага, па квадратнай мордачцы. І сапраўды? Ну, Алексей, вось гэта ты нам экскурсію правёў. Я і не думала, што ў свеце існуе столькі цікавых ліс. І гэта мы толькі з часткай пазнаёміліся. А яшчэ ёсць і іншае. І не толькі пазнаёміліся, але і паглядзелі, якія яны ўсе розныя бываюць. І белыя, і шэрыя, і нават з вялізнымі вушамі. І ўсе яны па-свойму прыгожыя і незвычайныя. І вельмі хітрыя. Ну, а зараз я запрашаю таксама адправіцца ў падарожжа. У мультыплікацыйнае! Дзяўчынкі, які прыемны ранак у нас атрымаўся.
пазнавальны і вясёлы. Аднак надышоў час развітвацца. Была вельмі рада завітаць да вас у госці, Рмаў. Мы таксама рады. Дзяўчынкі і хлопчыкі, жадаем вам добрага настрою, цёплых прагулак і захапляльных гісторый. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!